Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Расійскія чыноўнікі і дыпламаты не перастаюць казаць пра неабходнасць паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы. Нягледзячы на тое, што заяўляюць з расійскага і з беларускага боку, што размовы пра нейкае аб'яднанне ці паглынанне Расіі і Беларусі размовы не ідзе, тым не менш перасцярогі ў беларускім грамадстве і сярод беларускіх аналітыкаў, экспертаў наконт гэтага ёсць. Ці сапраўды нам ёсць чаго асцерагацца? Мы сёння абмяркуем з маімі гасцямі у студыі кіраўніком аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэем Паротнікавым і дацэнтам кафедры палітычнай тэорыі Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірылам Коктышам. Добрый дзень, шановнае спадарства. Добрый день. Давайте пачнем з вас, Кірыл. Усё ж такі, ці ёсць нам нейкая падставы ці неабходнасць хвалявацца з нагоды вот гэтых пастаянных заяў, і Бабіч, пасол расійскі, буквально учора заявіў пра тое, што ўсё ж такі паглыбляць інтэграцыю трэба, што ўсё гэта можа прывесці да страты суверэнітэта краіны нашай? Я бы так не сказаў. Конечно, гэта не стаіць якасці мэты, да і не трэба. А што было трэба для Москвы і што, відавочна, Беларусь даволі лёгка магла зрабіць, гэта нейкі сімвалічны жэст, які бы прадэманстраваў, што Москва ўсё ж такі, што Мінск шыхтуецца разам з Москвою, сябруюць, і гэта, канешне, сезонны ўплывы перш на перш Москвы, бо існуе і саюзная дзяржава, і існуе еўразійскі звяз. Але далей атрымліваецца што? Бо калі ты сам не выступаеш нейкай ініцыятывай, калі ты сам нічога не робіш, як той камень чакаеш, калі вада пад цябе падцячэ, то яна падцячэ і падмочыць тое, на чым сядзець. Бо калі ты сам не прапаноўваеш тыя умовы, якія былі б цікавы для цябе, калі ты не робіш, не выступаеш нейкай ініцыятывай, то гэтыя умовы прапануе цябе, цябе звычайна ўжо ты сябе знойдзеш у становішча, калі трэба неяк бараніцца, неяк не згубіць тое, што ты так маеш. І там уже размова уже не будзе ісці аб тым, как нейкія мэты дасягнуць. Бо, на мой взгляд, тая праблема, якую трапіла Беларусь, гэта беларуская звычка да, скажем так, дыпламатіі балансавання, дыпламатыі маневрирования. Гэта все выдатна працавала весь постсавецкі час недзе до 2014 года, а потым перастала працаваць і неяк не перабудавалася ні беларускае чынавецтва, ні беларуская дзяржава, бо ўсё ж таки трэба разумець, што ў сучасным свеце суверэнітэт і незалежнасць гэта не ізаляванасць, а гэта ўзаемазалежнасць. Андрэй, ваше меркаванне? Ну, сапраўды Беларусі ёсць шмат чаго апасацца, але дакладна не расійскай анексіі. Што тычыцца нейкіх сімвалічных жэстаў і рухаў, то іх, мне падаецца, беларускі бок якраз такі рабіў даволі шмат і даволі паслядоўна. Дастаткова згадаць галасаванне ў ОАН па рэзалюцыях, якія тычыліся, скажем так, расійска-украінскага супрацьстаяння. Беларусь заўсёды кансалідавана галасавала з Расійскай Федэрацыяй. Іншая справа, што сапраўды недзе беларускія чыноўнікі, мабыць, нават не чыноўнікі, а вышэйшая наша пасадовая асоба, лічылі, што вось тыя дасягненні і той статус эксклюзіўных беларуска-расійскіх адносінаў, які быў дасягнуты напрыканцы 90-х, гэта назаўсёды. Пры тым, што Расія даволі працяглы перыяд уже дэманструе, што той фармат адносінаў, які ёсць, яе не задавальняе. І сапраўды трэба было праяўляць нейкую актыўнасць і альбо нешта прапаноўваць, альбо рыхтавацца да таго, што да фіксацыі стратаў. Тым не менш, вот я читаю, да прыкладу, і нават на Свабодзе, што амерыканскія эксперты сцвярджаюць, ёсць нейкія ў Масквы планы ў Пуціна яго бліжэйшага атачэння па аншлюсу Беларусі.
яны просто нагнетаюць ці маюць нейкую інфармацыю, якой мы яшчэ не валодаем? Не, гэта выдатная гульня, каб стварыць інфармацыйны повод, каб нешта пампаваць, каб у рэшце рэшт атрымаць грошы на вырашэнне праблемы, бо заўжды, калі браць, скажем так, як устроена амерыканская палітыка, так амерыканская сапраўдная палітыка, любая праблема цікавіць пастолькі, пасколькі кангрэс можа выдаць на яе вырашэнне грошы. І калі праблема ёсць, то гэта цікава, бо можна ўсё ж такі яе парашаць. Да рэчаіснасці гэта можа не мець ніякіх адносін. Памятай выдатны фільм, калі хвост віляе сабакам, але гэта недалёка ад праўды. Што тычыцца расійскую эстэблішменту, на мой бок, гэты ціск дзеля інтэграцыі менавіта для таго, каб негдзе сэканоміць грошы на той жа нафце, бо ўсё ж такі ліберальнае крыло заўжды грошы лічыла, а менавіта ліберальнае крыло сядзіць на грошах. І гэта тая прапанова, на якую Мінск прадказальна адкажа не ніколі, і гэта значыць, ну тады сядзіце без грошай. А што трэба было рабіць, калі што я казаў з самого пачатку, што няма праблемы ў залежнасці Мінска ад Масквы, ёсць праблема, што няма ўзаемазалежнасці Масквы ад Мінска. Гэта трэба было будаваць, да? То есть, калі мы дэкляруем уставам прэзідэнта, што вось Беларусь павінна на трактары прыязджаць да суседзяў, ну так дзе ж это трактары, чаму Расія на трактарах не ездзіць? Чаму гэта не зроблена, чаму гэты дарогі і шляхі не пракладзены, і чаму ні інструменты еўразійскага звяза, ні інструменты саюзнай дзяржавы не выкарыстаны на поўную моц, каб, скажем, беларуская прамысловая прадукцыя была цвёрда замацавана на расійскім рынку, была б не ўзаемазамяняльна. І калі б Расія гэтай прадукцыі даражыла, і гэта был бы той сегмент, якім ахвяраваць ні ў якім разе нельзя, тады б гэты гандаль па нафце был бы куды больш прыемны. Таксама можна сказаць той жэст, які патрэбен был Масквы. Калі б гэты жэст генерыраваў Мінск, ён мог зрабіць нешта выгоднае для сабе. Напрыклад, ну, скажем, той же еўразійскі звяз на сёння, яго канструкцыя, яна ліберальная канструкцыя, відавочна, што яна працаваць не будзе. Бо і санкцыяніраванне, і рэальнасць санкцый, і гэтая канструкцыя, якая пакладзена ў, скажем так, падмурак еўразвязу, она працуе са збоямі, бо ўсё ж такі 4 свабоды, гэта значыць, што все ресурсы канцэнтруюцца ў карпорацыю, а государство застаецца, дзяржава застаецца з абавязкамі, але без грошай. Дык вось нейкія карэкцыі павінны рабіцца. Калі Беларусь стала гэты працэс запусціла, калі пачала дыскусію, то больш праз год Беларусь павінна взяць старшынства ў Еўразійскай эканамічнай камісіі, дык гэта была б, опять же, зноў такі моцная пазіцыя, з якой магчыма гандлявацца, і гэта тыя прапановы, якія немагчыма было б абмяркоўваць у Расіі. Я сказаў першае, што прыйшло ў галаву, але ж такіх напрамках можна шмат знайсці. Гэта еўрапейскі напрамак, бо там ёсць даволі цікавыя рэчы, якія Беларусь магла б рэалізаваць на сваю карысць і не супраць Расіі. Бо гэта ж нармалёва, калі інтарэсы не супадаюць цалкам, але заўжды можна знайсці тыя рэчы, якія супадаюць, у якіх можна працаваць. Бо мы там, дзе мы не згодны, мы адсоўваем бок, а працуем, потому што мы згодны, і мы можам прасунуцца і неяк зрабіць новую рэчаіснасць. Таксама гэта магчыма было рабіць. Але ж тая звычка, то есть, калі Беларусь генерировала ініцыятывы, калі б яна актыўна прысутнічала ў расійскім інфармацыйным полі, то тады был бы і гандаль іншы. Тады б Беларусь прапаноўвала, а не ёй прапаноўвалі. Бо заўжды, калі прапануеце вы ўжо парадумалі, як зрабіць гэтую прапанову для вас цікавай, выгоднай, перспектыўнай і прывабнай. Што вы кажаце, патрэбен зусім іншы ўзровень якасці дзяржаўнага кіравання і стратэгічнага планавання, якога, на жаль, у Мінску не назіраецца. Ну, скажем так, Беларусь готовіць выдатных спецыялістаў у тэхніцы, выдатных інжынераў. І беларуская інжынерная думка, інжынерная школа, яна мае моцны сярэдні ўравень, чаго няма ў большасці з беларускіх суседзяў. Падняць якасць астатняго чынавецтва таксама магчыма, бо разумныя галовы-то ёсць. Просто трэба неяк, перш за ўсё, трэба вырашыць, што да, тая парадыгма маневравання,
зараз не працуе, магчыма, яна будзе працаваць заўтра. Але сёння яна прыносіць больш выдаткаў, чым нейкія бонусы. Таму трэба ее адсунуць, і трэба вырашыць, што трэба вучыцца чамусьці іншым. Як только мы ставім пытанне, што трэба вучыцца чамусьці іншаму, трэба асвоіць ініцыятыўную дыпламатыю, тады і з'яўляюцца нейкія уже шляхі, як гэтай мэты дасягнуць. Бо калі мы нават об этом не думаем, і калі мы ўпэўнены, што заўжды балансаванне гэта наше ўсё, і мы заўжды гэта будзем рабіць, ну так былі выгодныя часы, зараз будуць невыгодныя часы. Тым не менш, я выбачаюся, вот я зараз попрошу нашего гукарэжысёра поставить запись размовы с депутатом Палаты прадстаўнікоў Валерыем Варанецкім. Да, можа быць, паглынанне там ці аншлюсу асцерагацца не трэба. Але ўсё ж такі сама прапанова пра паглыбленне інтэграцыі крыху так, ну, у такі ступар увяла не толькі грамадства, але і ўладу. І вот, калі ласка, зараз паслухаем Варанецка, апраніце навушнікі, каб вам было лепей чуваць, что ён кажа на гэты код. Калі ласка. Нам надо ответить на вопрос очень серьезный и России, и Беларуси. Так все-таки для нас приоритет развития, дальнейшее развитие интеграции в рамках Евразийского союза, или что-то там нам мешает, да, не подходит, и поэтому мы вроде как возвращаемся к формату двойки. Вопрос в том, надо ли нам сегодня концентрироваться здесь на двойке, или все-таки правильнее развивать интеграцию уже в рамках пятерки. Или шестерки, потом семерки и так далее, двигаясь над расширением и углублением экономического пространства на пространство, скажем, бывшего Союза, я имею в виду общее пространство. Вот тут тоже есть вопрос, да, на который, ну, нам надо будет тоже искать ответы, потому что, ну, это, очевидно, может вызвать определенное непонимание и у наших коллег, да, по Евразийскому экономическому союзу. Вось такое меркаванне депутата Палаты прадстаўнікоў Валерыя Варанецкага, што ўсё ж такі, калі ў нас зараз ёсць і Еўразійскі эканамічны саюз, і саюзная дзяржава, і размова ідзе пра паглыбленне інтэграцыі, і мы ўсё-такі пойдзем на это паглыбленне, то у межах якога саюза? Двойкі ці пяцёркі? Андрей, вот на ваш погляд, ўсё ж такі паглыбленне інтэграцыі нам на сённяшні дзень увогуле патрэбнае ці не? Ну, я думаю, што не патрэбнае, таму што не рэалізуюцца нават тыя магчымасці, якія ёсць, і ёсць праблемы з паводзінамі саміх удзельнікаў, што ў двойцы, што ў пяцёрцы. Мы да гэтага часу не атрымаецца стварыць рэальна мытны звяз, рэальна адзіны рынак. Таму ў дадзеным выпадку ўсё ж такі беларускія ўлады мабыць, калі кажуць аб тым, што трэба спачатку вырашыць тыя вузкія месцы, якія ёсць, а ўжо потым казаць аб тым, што будзе далей, ну, лагічная рацыя ў іхных заявах ёсць. Мы перерываемся на невеличкую паузу. Зараз короткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Вернемся праз хвіліну. Я нагадаю, у мяне ў гасцях Андрей Паротнікаў, Кірыл Коктыш, Зміцер Лукашук у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Абмяркоўваем сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў. Калі стане няважна сваё і чужое, калі на зямлі застанецца нас двое, надыдзе самы апошні ў свеце сыход. Мы знікнем з табой на многія тысячи год. Я буду глядзець табе ўслед, пакуль не загіне свет, не памрэ святло, не загіне свет. Я буду глядзець табе ўслед, пакуль не загіне свет у маіх вачах, не загіне свет. В фінале апошняя песня і титры, скончыўся фільм нечакана і прыкра.
на планете двое остатних людей. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Наста Вашукевіч, а таксама Алекс Леслі цяпер маюць праблемы з расійскім заканадаўствам. Іх затрымалі жорстка адразу па прыбыцці ў Маскву. Наста Вашукевіч крычала: «Не чапайце мяне, я нікуды не хачу ехаць». Аднак яе гвалтам павезлі ў невядомым кірунку. Зрабіла гэта маскоўская міліцыя на падставе ўцягвання ў занятак прастытуцыі. Днямі Вашукевіч, Кірылаў і яшчэ некалькі знаёмых атрымалі ўжо крымінальны тэрмін у судзе Паттайі за гэты ж самы занятак. Колькасць захворванняў вострымі рэспіраторнымі віруснымі інфекцыямі ў Беларусі застаецца на неэпідэмічным узроўні, суцяшае беларусаў Цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Тым часам Сусветная арганізацыя здароўя назвала глобальныя пагрозы чалавецтву ў 2019. Сярод іх якраз і ёсць новая пандэмія грыпа, а таксама забруджванне паветра, звязанае з гэтым змена клімата, з'яўленне ўстойлівых да антыбіётыкаў інфекцый, слабыя сістэмы медычнай дапамогі і вельмі хуткі распаўсюд СНІДу. Яшчэ адна пагроза – гэта распаўсюд непрывітых дзяцей. У свеце зарэгістраваныя многія выпадкі, калі бацькі адмаўляюцца ад прышчэпак. У Салігорску, дарэчы, распачаўся, як чакаюць дактары, невялікія выпадкі заражэння адром, ужо 4 выпадкі. Захворвальнасць працягваецца, больш за 100 супрацоўнікаў. Прадпрыемствы Салігорска ўжо правераныя. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маімі гасцямі Андрэем Паротнікавым і Кірылам Коктышам мы абмяркоўваем сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў. Кірыл, вось зараз у першай частцы нашай праграмы мы паслухалі размову кароткую з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Валерыем Варанецкім, і ён выказаўся за тое, што нам на сённяшні дзень трэба разабрацца, калі ўсё ж такі паглыбляць інтэграцыю, то ў межах якога саюза? Саюзнай дзяржавы ці Еўразійскага эканамічнага саюза? Дзе нам выгадней? Вот вы шмат кажаце пра тое, што Беларусі больш трэба быць актыўнымі, баявымі, прасоўваць свае эканамічныя інтарэсы на вот расійскую прастору. Але калі і туды не пускаюць, пастаянна нейкія прыпоны. Вот что значит не пускаюць? Вот само выказыванне Валерыя Варанецкага — гэта выдатны прыклад палітыкі балансавання. Вы мне скажите, а куды сесці? А чаму улада, не улада павінна спрашиваць, а улада павінна ведаць, які інструмент, якія магчымасці мае? Што Беларусь можа дасягнуць у саюзнай дзяржаве? Якія інструменты і магчымасці яна мае ў еўразійскім звязе? І ў якую гульню ей трэба іх гуляць, каб захаваць і развіць, і рэалізаваць свае інтарэсы? Гэта тое пытанне, якое павінна стаяць перад дэпутатам, а не ён павінен у воздух казаць: а вы скажыце мне, куды сесці. Бо ўсё ж такі ўлада павінна быць прафесійна, ўлада павінна ведаць, куды ісці, ўлада павінна ведаць, якія фарматы, якія магчымасці даюць, где и як можно просовываться. Можно казаць, конечно, что Беларусь не пускает, что Москва такая злая, але чаму Казахстан выдатна працуе ў межах той же Еўразійскай эканамічнай камісіі. І ён, скажем так, пралабіраваў амаль усё, што яму было трэба. Ён цалкам захаваў свае інтарэсы, ён астаўся пры выдатных бонусах. І гэта не дзякуючы таму, што там былі казахстанскія эмісары, якія ўсе пытанні вырашалі. Гэта проста таму, што Казахстан добра ведаў, як працуе структура, як працуюць інстытуты, і як трэба прасоўваць пытанні, каб яны вырашаліся на яго карысць. Гэта элементарная пісьменнасць чыноўнікаў. Гэта мы зноў вяртаемся да якасці дзяржаўнага кіравання, але з іншага боку, калі ўжо казаць пра выказванне Варанецкага, для танга патрэбны двое.
І Москва, мне падаецца, дастаткова выразна дэманструе, што прыярытэт. І прыярытэт гэта шматбаковыя пляцоўкі зараз для іх. А ДКБ і Еўразэс гэта ўжо не саюзная дзяржава. Ну, мне здаецца, што прыярытэтам будуць тыя пляцоўкі, якія могуць працаваць. Бо калі яны ёсць, то з імі магчыма рабіць. Я раскрою нейкі секрэт Палішинеля, чаму, скажем, казахстанскае чынавецтва даволі прафесійнае. Просто вельмі простая рэч. Калі яшчэ ў пачатку 90-х был уведзены стандарт, што чыноўнік, які абгрунтоўвае нейкае рашэнне, праект рашэння, павінен напісаць 2 пункты: наступствы рашэння і аналіз наступстваў. Все, 2 хады наперад. І гэта, па-першае, гэта, конечно, спачатку быў дзіцячы сад. Але потым чыноўнікі зрабіліся сур'ёзнымі стратэгамі, якія сталі разважаць, а што будзе далей. І зараз узровень стратэгічнага мышлення казахстанскага апарату он даволі выдатны. Нават пры тым, што ўсё ж такі мы не зможам назваць Казахстан дэмакратычнай краінай, ўсё ж такі такая даволі аўтарытарная. А рэжым гэта ён не мае нейкіх асобых адносінаў да якасці апарата. Вы, як казаў выдатны тэарэтик свабоды Ісая Берлін, вы лёгка зможете знайсці тыранічную дэмакратыю і ліберального тырана. Бо ад рэжыма гэта не залежыць. І прафесійнасць апарату таксама не залежыць ад таго, які гэта апарат. Ці дэмакратычны лад, ці аўтарытарны, гэта проста розныя школы выхавання, але мышленне патрэбна і ў адной рэчаіснасці, і ў другой рэчаіснасці. Альбо ты здолен думаць, і твоя здольнасць думаць патрэбна апарату, патрэбна дзяржаве, ты кладзеш на карысць дзяржавы, альбо ты не здолен думаць, і гэта нікому не патрэбна. І гэта другая рэчаіснасць. Бо ўсё ж такі, калі падвышаецца планка, якую чыноўнікі проста абавязаны прапрыгнуць, каб сядзець на сваёй пасадзе, ну гэта працуе. Гэта працуе, на жаль, уже перад Беларусю нет таго запасу часу, які быў перад Казахстанам, бо Казахстан, сколько там, больш за одно пакаленне вырасла, калі уже здольнае да стратэгічнага мыслення. Але засвойваць гэта ж ніколі не позна. І уменне карыстацца рознымі міжнароднымі фарматамі. Ну, у Беларусі ёсць выдатны факультэт міжнародных зносін з даволі прыстойнай школай. І там не толькі лінгвістычная школа, там і школа міжнародная. А чаму гэтыя веды, чаму гэтыя школы застаюцца нейкім тэарэтычным ведамі, а не тое, што кладзецца ў практыку не толькі МЗС. МЗС даволі добра ў Беларусі працуе, ёсць астатнія міністэрствы. Бо калі мы маем экспартаарыентаваную эканоміку, то гэта натуралёва, што кожны міністр, замміністр павінен добра ведаць тыя рынкі, на якія Беларусь прэтэндуе і з якіх мае планы атрымліваць грошы. Ну, тут мы вяртаемся вот до того, что сказал Андрей, что, может быть, справа не ў тым, что люди дрэнныя, а ў тым, что сістэма так адбудавана, что люди не могуць свае веды, свае ініцыятывы неяк выявіць і прыкласці. Так, но гэта ж даволі лёгка робіцца. У Казахстане было тое самае. То есть сумленныя выборы? Не сумленныя выборы. А іншыя выборы да прафесійнасці не маюць ніякіх адносінаў. Гэта ж тое самае, што шляхам выбораў вы ніяк не знойдзеце лепшага врача ў клініцы. Усё ж такі на лепшага врача будзе працаваць вынік яго аперацыю. Гэта будзе больш аб'ектыўны крытэрый. Трэба неяк можа адаптаваць правілы вертыкальнай мабільнасці, кар'ернага прасоўвання, патрабавання дзяржавы. Бо калі дагэтуль дзяржава патрабавала і сама балансавала, і ад усіх патрабавалася здольнасць балансаваць, гэта адна рэчаіснасць. І гэта ж працавала, гэта даволі добра працавала. Але калі патрэбна іншае, так трэба паставіць іншыя прыярытэты і дальше ўжо глядзець, а хто і як гэтыя прыярытэты можа рэалізоўваць. Бо гэта не цяжка, гэта рэалізуюць іншыя постсавецкія краіны і рэалізуюць даволі паспяхова і не скардзяцца на злую Маскву, якая задарам грошы даваць не хоча, але хоча на нешта абмяняцца. Але ж можна абмяняцца, і можна абмяняцца так, каб было выгодна Маскве, каб было выгодна Беларусі.
Андрей, вы сказали с одного боку, что асцерагацца аншлюсу ці там некага сілавога методу далучэння Беларусі да России нам не варта. З іншага боку вы кажаце, што нам некае паглыбленне інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы не трэба. А калі казаць пра, вот, як кажа там Варанецкі, пра, можа быць, неабходнасць паглыблення інтэграцыі ў межах еўразійскага эканамічнага саюза, вот гэта нам трэба ці не трэба? А калі не трэба, то як гэтага пазбегнуць? Ну, складана сказаць, таму што, ведаеце, буду шчырым, я не надта сачу за еўразійскім эканамічным саюзам, што там і як развіваецца, але я таксама і не назіраю таго, каб пасля стварэння гэтага аб'яднання жыццёвы ўзровень беларусаў падвысіўся. Таму, мабыць, ёсць праблемы і ёсць, ну, прынамсі, альбо немагчымасць выкарыстаць патэнцыял, якія маюць краіны гэтага саюзу, альбо ёсць такая нейкія прыпоны дзеля гэтага. Таму тут даволі складана нешта сказаць, але ўсё ж такі мы бачым, што ёсць шмат абмежаванняў нават гандлёвай эканамічнай сферы, і гэтыя абмежаванні яны вельмі часта носяць лабійскую кампаненту. То бок яны не столькі маюць нейкі аб'ектыўны інтарэс, колькі яны лабіруюцца буйнымі карпарацыямі, буйнымі бізнес-структурамі той ці іншай краіны. Ну, вельмі добра гэта працуе на прыкладзе нашай харчовай індустрыі, якая ўвесь час змагаецца за тое, каб мець доступ да расійскага рынку. Добра, тады ўсё ж такі пытанне, вот, ну, пра Кирилл, да, по ходу по ходу я просто крыху дадаў, бо ўсё ж таки, калі мы расшываем лоббізм, гэта не праблема, гэта нейкая дадзенасць, мы гэта ніяк з гэтым нічога не зробім, бо ёсць карпорацыі, ёсць інтарэсы, але калі мы вырашаем нейкія сістэмныя пытанні, магчыма насамрэч атрымаць больш магутныя потокі. Напрыклад, беларускі рынок для Китая, Кітай даволі буйны інвестор у Беларусь, ён не цікавы. Мы маем шмат праблемаў з тым, што гэтыя інвестыцыі, ну, скажем так, вельмі спрэчна эфектыўныя, так, дзесьці спрацавала, дзесьці нет. Але калі зразумець, што беларускі рынок цікавы Китаю, як прамысловы ўваход на еўразійскі рынок, і калі Беларусь прадэманструе, калі будзе старшынёй Еўразійскай эканамічнай камісіі, здольнасць кантраляваць гэты рынок, здольнасць пралабіраваць тыя правілы гульні, якія замацуюць беларускую прамысловую прадукцыю, гэта галоўны беларускі інтарэс, на еўразійскім рынку, такія кітайскія інвестыцыі будуць іншымі. Любыя інвестыцыі будуць іншымі, але пакуль беларускі бок не дэманструе такой магчымасці, такой здольнасці. Але ж Беларусь з'яўляецца заснавальнікам еўразійскага звязу, так справа ў тым, каб яна выкарыстоўвала тыя правы, якія так ёсць, а не пыталася, а дзе сидзець, на якім стуле, з гэта крэсла сидзець, гэта рабіць, у вас у руках все ключы. Добра, я вярнуся ўсё ж таки да другой часткі майго пытання. Андрей, калі вот не трэба нам гэтае паглыбленне, добра, не будзем браць Еўразійскі эканамічны саюз у межах саюзнай дзяржавы, пра што зараз шмат кажуць тыя ж самыя расійскія чыноўнікі. Не трэба нам гэта, а яны настойваюць. Як нам гэтаму супраціўляцца? Я не думаю, што яны настойваюць, я думаю, што гэта гульня дзеля таго, каб выбіць з рук афіцыйнага Менску галоўны аргумент, што вось у нас ёсць нейкія двухбаковыя дамоўленасці, яны кажуць, так сапраўды ёсць. Вось дамова 99-го года, давайте выконваць яе ў поўным абавязку, у поўным аб'ёме. Таму ў дадзеным выпадку гэта не столькі спроба прымусіць к інтэграцыі, сколькі гэта такі элемент гандлю, элемент, ну, фактычна пагаршэння перамоўных пазіцыяў афіцыйнага Мінску. Элемент гандлю, не больш за тое? Ну, перш за ўсё, элемент гандлю, канешне, бо сур'ёз гэта версія не будзе адпрацоўвацца ні ў Маскве, ні тым больш і Беларусь да яе сур'ёзна ставіцца не будзе. А выторгаваць нейкія зніжкі, канешне, гэта святое дело. Калі у вас ёсць рэсурс, і калі вы маеце гэтым рэсурсам з кімсьці падзяліцца, вы будете пытаць, а што ты мне аддасі ўзамен? І калі ты сам не прапаноўваеш, што ты даш взамен, бо Беларусь такіх ініцыятываў магла шмат згенерировать. А зараз, калі прапануе Москва, ну, які жест Беларусь могла б зрабіць у Россию? Ну, абяцанне падскорнага аб'яднання грашовых сістэмаў, тое, што павінна так і так адбыцца да 2025 года, ну, гэта выгодна Москве. Беларусь можа, конечно, гэта заблакаваць, як у 2001 годзе, калі все прыпомнілі, што беларуска-расійскі звяз пабудаваны на прынцыпах парытэту, і калі Мінск сказаў, добра, эмісійны цэнтр у Москве, эмісійны цэнтр у Мінску. Москва тогда перша сказала, не, гэта не трэба.
Магчыма таксама ўвайсці зноў гэтую рэку, і Москва таксама ведае, што гэта рэка цячэ, што такі адказ есть. Усе добра памятаюць гэтую історыю, яна не такая ўж старая. Таму і зразумела, што гэтыя прапановы, гэта, канешне ж, гандаль. Гэта, канешне, гандаль, гэта спроба не даць захаваць маральны твар і сказаць, што ўсё ж такі мы не даем грошы, таму што вы вось самі вот так вот вырашылі. Выйграць гэты гандаль, канешне, было б магчыма. Але трэба было падыходзіць сістэмна і не з пазіцыі манеўравання, а з пазіцыі таго, што вы ведаеце, што вам трэба, а вы ведаеце, ад чаго залежыць ваш кантрагент, бо з чаго мы пачыналі, што незалежнасць – гэта ўзаемазалежнасць. А калі Мінск залежыць ад Москвы, але не вельмі разумее, як Москва залежыць ад яго, ну, дзесьці, пэўна, залежыць, але мы не ведаем як. Да? Гэта вялікі сакрэт, гэта дзяржаўная тайна, магчыма, невядомая самой дзяржавы. Таму гэта не працуе. А калі ёсць добрае веданне, вось Маскве трэба гэта, вось гэта можна размяняць на гэта і гэта. Тады гэта працуе, гэта проста начало эканомікі, якая даволі лёгка транслюецца ў палітыку, і не трэба ахвяраваць ніякімі сакральнымі рэчамі, як незалежнасць, як суверэнітэт і гэтак далей. Добра, калі вот это все словы пра праглыбленне інтэграцыі, гэта проста такая гандаль, гэта аргументы ў гэтым гандлі, то як разумець вот это абсмоктыванне беларускай тэмы ў расійскіх СМІ, якое зараз паднялася. І размова ідзе не толькі пра то, што звяртаюць увагу на там нюансы сустрэч на вышэйшым узроўні, але і да тых дробязей, на якія раней расійскія СМІ ўвагі не звярталі. Вот, скажем, заява партыі БНФ пра неабходнасць там абмежаваць трансляцыю расійскіх СМІ на тэрыторыі Беларусі. Паўсюль разышлася. Глядзеў нейкія... Дарэчы, дзяжурная заява. Да, уральскія нейкія СМІ, і там это ўсё было. Тут в соцсетках з'яўляюцца нейкія расказы пра збітых рускіх хлопчыках на мінскім вакзале за рускую мову. Гэтак далей. Гэта што? Проста суправаджэнне такое? Ці ўсё ж такі... Не, гэта асобная гульня. Па-першае, ёсць замова на тое, каб дэмантаваць вобраз Александра Лукашэнкі ў якасці такога бацькі інтэграцыі. Другі момант, што частка расійскіх СМІ спрабуе бегчы наперадзе цягніка, таму што яны лічаць, што гэтая тэма яна будзе актуальная, яна будзе прадаваемая бліжэйшым часам, і таму гэта, скажем, такая самапатрымліваючая сістэма. Але чаму гэтая замова ўзнікла? Ну, мабыць, таму што у Александра Лукашэнкі зашмат асабістых ворагаў ці недобразычліўцаў у Крэмлі, і гэта хутчэй гульня не столькі супраць Беларусі, колькі супраць асабіста Лукашэнкі. Кірыл не згодны. Не згодны, бо ёсць нюанс. Мы памятаем, што даволі часта інфармацыйныя правакацыі, якія выходзілі з Масквы, мелі беларускае паходжанне. Тых беларусаў, якія жывуць, пераехалі ў Маскве, якія здесь мелі даволі гучную кар'еру, але штосьці не склалося, і зараз яны ў Маскве пытаюцца прадаваць сабе як выдатных спецыялістаў па Беларусі. І, канешне ж, они маюць пераканаць Крэмль у тым, што Беларусь гэта нейкі такі гэта нацыяналістычнае цемрашальства, на які магчыма толькі жорсткі рабіць, жорсткі магчыма з ім нешта зрабіць, а лепшыя спецыялісты, канешне ж, яны. Я гэта кажу са ўсёй адказнасцю, бо нават і мне на пошту зараз сталі прыходзіць лісты, калі я стал каментаваць даволі лёгка гэты сённяшнія разборкі. Відавочна, што ёсць замова, відавочна, што ёсць і правакаванне беларускіх нацыяналістаў, якія, канешне, узбуджаюцца даволі лёгка і тут же ўсё публікуюць. І скажем так, у сакральным ці несакральным абурэнні, сапраўдным ці несапраўдным, але яны на гэта ведуцца, так ці інакш, гэта інфармацыйны повод. І гэтая вална, канешне, ідзе, она накручваецца, на ёй працуюць. З другога боку, такая вална даволі выгодна расійскай уладзе, бо расійскаму ліберальнаму крылу 2-3 месяцы есть што абмяркоўваць. А гэта значыць, што ўлада атрымлівае паўзу, каб нешта істотнае для сабе зрабіць. Бо таксама гэта, калі браць стыль расійскай улады, то ён ніколі не быў лінейным, і мне здаецца, што ў бліжэйшым будучым лінейным таксама не будзе. Дзякуй вялікі. Мы яшчэ раз перарвёмся на кароткую паузу. Трэцяя частка, я папрашу затрымацца, Андрэй, таму што не ўсе пытанні я паспеў вам задаць. Андрэй Паротнікаў, Кірыл Коктыш, сумесны стрым Еўрарадыё і Прамовы. Мы вернемся праз хвіліну.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Падатковы манёвр у Расіі можа абысціся для Беларусі істотным скарачэннем эканамічнага росту, а знізіць негатыўныя наступствы Мінск можа толькі пасля таго, як атрымае поўную кампенсацыю ад Расіі. Пра гэта пішацца ў рэлізе выканаўчай рады Міжнароднага валютнага фонда па выніках кансультацыяў з Мінскаў. У дакладзе пералічваецца шэраг пазітыўных фактараў, якія ўплываюць на ўмацаванне беларускай эканомікі. Цыклічнае яе аднаўленне працягваецца. Рост у першыя 3 кварталы 2018 дасягнуў 3% і нават 3,5%, піша МВФ. Александр Лукашенко назваў умовы паглыблення саюзнага будаўніцтва з Расіяй і заявіў: «Мы павінны абараніць свой суверэнітэт і незалежнасць, і толькі на такіх умовах магчымае далейшае прасоўванне інтэграцыі». Пра гэта Лукашенко заявіў на сустрэчы напярэдадні, прысвечанай стагоддзю беларускай дыпламатычнай службе. На ёй прысутнічалі міністры замежных справаў, якія ў розныя часы ўзначалілі МЗС Беларусі. Два знішчальнікі-бамбавікі Су-34 сутыкнуліся над Японскім морам. Лётчыкі катапультаваліся, дваіх знайшлі ў моры і паднялі на борт пошука-выратавальнага верталёта. Пошукі яшчэ дваіх працягваюцца. Што праўда, пры вельмі складаных метэаумовах, пры моцным ветры і хваляванні сілай 4 балы. Абодва пілоты, якіх уратавалі, у добрым стане, паведамляе Мінабароны. У нашай краіне вяртаецца зімовае надвор'е. Сёння ўначы да 13 градусаў марозу, заўтра ўначы да 18, а ў дзень 0-6, паведамляюць беларускія сінаптыкі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мае сённяшнія госці — кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэй Паротнікаў і дацэнт кафедры палітычнай тэорыі Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірыл Коктыш. Кірыл, вы сказалі, што з аднаго боку замова на такія антыбеларускія інфармацыйныя нейкія закиды ў расійскіх СМІ ёсць, з другого боку, што нібыта да іх далучаны і даюць, можа быць, нейкую такую інфармацыйную нагоду ці закіды тыя беларусы, якія з нейкіх прычынаў з'ехалі і жывуць у Маскве. Дык все ж таки, калі замова, то ад каго? І яна замова прыйшла ў СМІ, а яны шукаюць гэтых пакрыўджаных беларусаў, ці... Як это працуе? Замова магчыма нават громка, бо вялікіх грошай пакуль там не бачу. Нейкія рэсурсы, канешне ж, там ёсць. Нейкія рэсурсы магчыма даволі лёгка знайсці. А тое, што там тыя ж самыя беларусы, якія лічаць сябе пакрыўджанымі, мне здаецца так, бо ўсе прызнакі якраз сведчаць менавіта пра гэта. А далей магчыма две стратэгіі. Альбо вы атрымалі грошы, вы гэта адпрацоўваеце, альбо вы спадзяецеся, вы нейкія грошы уласныя траціце і спадзяецеся гэта прадаць Крамлю. І казаць, што вы той самы абаронца, вы той самы выдатны спецыяліст па Беларусі, які зараз усё ведае, які ўсё разруліць, і, канешне ж, трэба слухаць толькі вас, бо ўсе астатнія нічога ў Беларусі не разумеюць. Со словами, заканчивать все это словами «дай миллион». Да. Як у тым же, так, якраз Паніковскі бессмяротны, так што менавіта гэтак яно і працуе. А што тычыцца самой улады, то в уладных СМІ я такого асобого шуму ці ціску ці нейкай палітыкі проста не заўважыў. Там ёсць рэфлексія тых заяваў, якая ёсць, звычайна ёсць ліберальны ціск урада, але гэта заўжды ён ёсць. Ён нікуды не дзяваўся. Урад у Расіі ліберальны увесь час, і ўвесь час ён зыходзіць нават не з эканамічнага, а з бухгалтарскага падыходу.
да, куды як грошы палажыць, падлічыць, і калі за грошы магчыма не відаць тое, на што і не траціцца. Больш стратэгічны падыход пуцінскі, які ўзважаны, але тут усё відавочна, і там не прагледжваецца нейкіх стратэгій у адносінах да Беларусі. То есть Беларусь сама выберэ, што ёй трэба. І, на жаль, яна сама не стварыла, як я ўжо казаў, тыя ўмовы, калі б яна магла выбраць найлепшае для сябе, гэту рэчаіснасць стварыць, бо ў Беларусі насамрэч даволі шмат чаго трэба і ад саюзнай дзяржавы, і ад еўразійскага звязу, але гэтыя рэчы неяк засталіся нерэалізаванымі. Андрэй, я да вас як да такого спецыяліста па разбурэнню канспіралагічных версій розных. Адразу, як толькі пачаліся размовы пра саюзную дзяржаву, там пачаліся развагі пра тое, што гэтая саюзная дзяржава трэба Пуціну, каб у 24-м годзе, калі скончыцца яго прэзідэнцкі тэрмін у Расіі, стаць прэзідэнтам саюзнай дзяржавы і такім чынам кіраваць, мала таго, так кіраваць яшчэ і Расіяй і Беларусю. Наколькі вот гэта рэальна? Ну, ведаеце, гэта рэальна, але гэта вельмі складаная задача, якую будзе вельмі і вельмі цяжка выканаць, і якая нясе ў сабе шмат унутраных пагрозаў разбуральных, тым ліку і для Расіі, таму што проста тэхнічна, псіхалагічна і палітычна інкарпараваць краіну, якая 30 гадоў існуе незалежна, у якой ўсё ж такі з'явілася генерацыя нацыянальна арыентаваных людзей, у тым ліку ва ўладзе і у тым ліку сілавых элітах, гэта вельмі складана. І для Расіі гэта, і асабіста для Пуціна, гэта нясе больш мінусаў, чым плюсаў, тым больш, што гэта проста не патрэбна, таму што тое, што прынамсі, як гэта бачыцца з Беларусі, прастора свабоды ў Расіі настолькі хутка звужаецца, што праз 3-4 гады там не будзе праблемаў змяніць канстытуцыю па беларускаму прыкладу, адмяніўшы гэтую норму аб абмежаванні колькасці кадэнцыяў, як гэта было зроблена ў нас. Па-першае, я пагажуся, што больш праблемаў, чым выгоду. Бо, па-першае, Беларусь у якасці незалежнай дзяржавы, але даволі блізкай культурнай прасторы, гэта тое, што, скажем так, натхняе расійскі бізнес, бо вы можете перасекчы межу, і вы ў другой юрысдыкцыі. Але радам побач людзі, якія вас разумеюць, з якімі вы, магчыма, можете размаўляць у адной сістэме каардынат, не кажучы пра тое, што на адной мове. Па-другое, з пункту гледжання знешняй палітыкі, 2 галасы ў ААН — гэта не адзін голас у ААН. А магчымасць каардынаваць знешнюю палітыку і працаваць у каардынацыі, там, дзе гэта цікава абедзвюм краінам, гэта таксама зайздросная магчымасць, якая, в общем-то, варта толькі выкарыстоўваць. Ніхто не будзе гэтай магчымасці памяншаць. А па-трэцяе, насамрэч, расійская ўлада менавіта пры Пуціне ніколі не выкарыстоўвала лінейных шагоў, лінейных відавочных. Таму зразу скажам, што паколькі гэты крок надта відавочны і ўсе за яго чэпяцца, таму ён не адбудзецца ніколі. Вот мы такім чынам з абодвух бакоў, прычым я думаю, што тут будуць вельмі рэзка не пагаджацца два мае суразмоўцы, аказалася, што крыху не пагаджаюцца, але збольшага. Так, супакоілі мы нашых слухачоў беларускіх. А што сказаць пра, скажем, нашых суседзяў, украінцаў? Вот я гляджу, учора была ці заўчора заява дэпутата Верховнай Рады Ігора Гузя, які сказаў, што нам трэба прадумваць план, як бараніць Беларусь ці дапамагаць Беларусі бараніцца ад Расіі. Сёння я знайшоў такой зварот правага сектара да Лукашэнкі. Правы сектар сказаў, што калі вы, Александр Рыгорович, выйдзеце з саюзнай дзяржавы, то мы нават гатовыя вайсковую дапамогу добраахвотнікамі аказаць. Супакоілі мы зараз ці не? Вот ёсць што асцерагацца ўсё ж такі ў краіне? У краіне? Ведаеце, па-першае, украінская прапаганда, яна па цудоўнасці загалоўкаў зараз можа супернічаць толькі з расійскай прапагандай. І па-другое, па-першае, давайце ўсё ж такі ўзгадаем гісторыю. Ва ўкраіне ёсць нейкая маніякальная жарт для таго, каб хаваць Беларусь. Увесь час яны распавядаюць пра тое, як не сёння-заўтра Беларусь будзе інкарпараваная, акупаваная. Чаму? А вось таму што.
час ідзе, нічога гэтага не адбываецца. Таму я думаю, што супакоіць Украіну немагчыма ў прынцыпе, украінцаў немагчыма ў прынцыпе, таму што ўсё ж такі гэта ваюючая краіна, гэта краіна, якая ваюе з Расіяй, і яны заўсёды будуць вельмі насцярожана глядзець да любых крокаў, да любых сваіх суседзяў, якія з Расіяй маюць, больш-менш шчыльныя адносіны, а тым больш у такіх далікатных сферах, як знешнепалітычная ці вайсковая. Таму, на жаль, мы будзем і надалей назіраць такую неадэкватную рэакцыю ці неадэкватную ацэнку таго, што адбываецца на Беларусі, вакол Беларусі з украінскага боку. Але гэта тое, з чым трэба неяк жыць. Кирилл. Да, я б дадаў одну рэч, што, па-першае, Украіна зараз уваходзіць у прэзідэнцкія выбары, а гэта значыць інфармацыйная прастора, нават і палітычная прастора, тая прастора, якая уяўляецца сацыяльнай, яна становіцца занадта пластычнай. Бо ўсё магчыма, і ўсё магчыма нават уявіць, і кожны кандыдат будзе экстрапаляваць сваё бачанне свету, таму спрымаць усур'ёз гэтыя заявы трэба як унутрыукраінскія, якія маюць мэтай умацаваць ці наадварот аслабіць пазіцыі таго ці іншого кандыдату. А па-другое, я нагадаю адну рэч пра рознасць беларусаў і украінцаў. Нават не дзякуючы сённяшняй рэчаіснасці, а была нейкая канферэнцыя, на якой украінцы прадставілі апытанне украінцаў аб беларусах памежнае. І базавы украінскі стэрэатып аб беларусах. Беларусы, злыя людзі, лясны народ. Коротко по одним пытанням до кожного з удельников, и может быть коротко паспрабуем адказаць. Андрей, Кирилл узгадаў про выборы в Украине и активизация там и украинского и российского контенту с гэтай нагоды. Тое, што адбываецца зараз у наших адносінах з Расіяй, гэта нейкім чынам звязана з блізкімі ўжо беларускімі выбарамі, як прэзідэнцкімі, так і парламентамі? Пакуль складана сказаць, таму што ўвогуле не зразумела, якая стратэгія ў Крэмля ў адносінах да Беларусі, ці ёсць гэтая стратэгія. Але, безумоўна, тая інфармацыйная кампанія, якая зараз вядзецца, мне падаецца, што яна вядзецца даволі мэтанакіравана, яна можа мець у тым ліку і працяг, які будзе звязаны якраз такі з беларускім выбарным цыклам. Я ведаю, што прагучыць такая фраза «я не ведаю, ці ёсць стратэгія нейкая датычна Беларусі ў Крамля». Кирилл, як чалавек, які бліжэй да Крамля, чым мы, хаця бы чыста геаграфічна. Да, я б сказал так, што Москва не стала бы нават намагацца хістаць Лукашенко і на яго ціснуць, калі б не была упэўнены, што ён занадта ўстойлівы. Бо Москва, канешне, будзе рабіць стаўку на тое, што ўсё захаваецца як ёсць. Сістэма працуе, скажем так, калі народ дае давер таму ці іншаму лідару, Москва, як гэта звычайна з 2004 года, гэта тое правіла, ў 2004 годзе она было дэкларавана ўпершыню, а дагэтуль таксама працавала, што Москва будзе размаўляць з тым, каму давярае народ ці той ці іншай дзяржавы. Москва не ўмешваецца ў ўнутраныя электаральныя працэсы і будзе прымаць вынікі, як яны ёсць. Нават калі ёй не падабаюцца, яна будзе працаваць з тым, хто ёсць. Але што тычыцца прыватнага маскоўскага мнення расійскай улады, а Беларусі, то сённяшняя ўлада лічыцца даволі стабільнай, даволі устойчывай, яна сяброўская, да, таксама ёсць, канешне, сваркі, як у любой сям'і, бо ўсё ж такі 20 гадоў без сварак пражыць немагчыма. Але гэта ж сямейныя праблемы, якія сямейнымі чынамі будзе прадольвацца. Нас хочуць упэўніць, што гэта сямейныя праблемы, і другі сябра нашай сям'і нашу комнату у сумеснай саюзнай кватэры аджымаць не будзе. На гэтым і разыдземся на сёння. Андрей Паротнікаў, Кирилл Коктыш, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй, слухайце і глядзіце нас.